Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Добрый дзень. Вас вітае каманда гуманітарыяў з Брэсцкай вобласці. Сёння мы сабраліся, каб праверыць свае веды па мове, культуры і гісторыі Беларусі. Сёння з намі гуляюць Ксенія, Карына, Фёдар, Кацярына і я, капітан каманды Аліна. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску белка, па-беларуску ці верыце вы, што словы хутка і добра прыметнікі? Колькі галосных літар у беларускай мове? Як у Беларусі называлі прадпрыемства або месца, дзе варылі піва? Ці верыце вы, што варштат – гэта стол для сталярнай работы? У якім месяцы беларусы адзначаюць Дзень народнага адзінства? У народзе кажуць, няма смачнейшай вадзіцы, як з роднай. Сапраўднае прозвішча Янкі Купалы. Што шые кравец, адзенне ці абутак? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Які абласны цэнтр Беларусі стаіць на рацэ Сош? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Фёдор, я набрал найбольш баллов, обираю категорию «История», играть буду другі. Я Ксения, я набрала другую колькасць балаў, я выбираю катэгорыю «Мова» і гуляць буду 3-й. Я Аліна, мне засталася катэгорыя «Культура» і гуляць я буду 1-й. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Аліна, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Аліна, добрый дзень, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добрый дзень, я таксама вас рада вітаць. Аліна, вы такая прыгожая, усмешлівая дзяўчына. Раскажыце нам, адкуль вы да нас прыехалі? Дзякуй за камплімент, па-першае. Значыць, моя малая радзіма – гэта горад Іванова Брэсцкай вобласці, але на дадзены момант працую і жыву ў Жабінкаўскім раёне. Вы настаўніца беларускай мовы і літаратуры. І выбар ваш паў на катэгорыю «Культура». Так. Чаму? Так здарылася. Канешне, калі б была магчымасць выбару, я б выбрала катэгорыю «Мовы».
Але так як я заняла 3-е месца, і мне засталася культура. Ну, гэта цудоўна. Мы ж Конечно, лёгкіх шляхоў не шукаем. Не шукаем. Таму культура. Ну, а зараз пачынаем. Назовіце самую старажытную кнігу з тых, што захаваліся на тэрыторыі Беларусі. Варыянты: пахвала Вітаўту, Тураўскае Евангелле ці Радзівілаўскі летапіс. Цікавае пытанне. Пра пахвалу Вітаўту увогуле я не чула, скажу так. Радзівілаўскі летапіс. Ён можа, канешне, быць, але ж у нас пытаецца самая старажытная кніга з тых, што захаваліся на тэрыторыі Беларусі. Так. Ну, вось мне чамусьці здаецца, што гэта Тураўскае Евангелле. Гэта ваш адказ. Мой адказ. Рукапісны помнік, які датуецца 11 стагоддзем. Гэта самая старажытная кніга з тых, што захаваліся на тэрыторыі Беларусі. І гэта Тураўскае Евангелле. Малайчына, Аліна. Малайчына. Ідзем далей. Наступнае пытанне. Хто стаў першым народным артыстам БССР? Глеб Глебаў, Уладзіслаў Галубок ці Еўстігней Міровіч? Вашы разважанні. Таксама цікавае пытанне. Першы народны артыст БССР. Канешне, спачатку падалося, што гэта Глебаў. Пра Міровіча ўвогуле не ведаю, не чула. Але таксама гэта можа быць і Галубок. Ну, Глеб Глебаў – беларускі акцёр тэатра і кіно. Галубок, Уладзіслаў Галубок – гэта рэжысёр, акцёр, мастак, празаік, драматург. А Еўстігней Міровіч – драматург і тэатральны рэжысёр. І, дарэчы, усе народныя артысты БССР. Кожны з іх. Але хтосьці з іх быў першым. Першым? Ну, давайце, няхай будзе Глебаў. Глеб Глебаў? Да. Дзякуй. Я прыняла ваш адказ. Рэжысёр, акцёр, мастак, празаік, драматург. Уладзіслаў Галубок стаў першым народным артыстам БССР у 1928 годзе. Вы памыліліся, Аліна. Буду ведаць. А вось і Глеб Глебаў, і Еўстігней Міровіч сталі народнымі артыстамі БССР у 1940 годзе. Наступнае пытанне. Каму з гістарычных дзеячаў прысвечаны гэты помнік у Гомелі? Мікалаю Румянцаву, Захарыю Чарнышову ці Рыгору Пацёмкіну? Так, ну, помнік бачу, канешне, упершыню. На фотаздымку ўжывую не даводзілася яшчэ бачыць. Вы ведаеце, мабыць, я звярнуся да сваіх сяброў за дапамогай. Гэта дазваляецца. Да, можна. Гэта якраз той момант, які патрабуе дапамогі сяброў. Так, Аліна? Так. Сябры мае, дапамажыце мне, калі ласка, адказаць на пытанне. Аліначка, які адказ мы атрымалі ад вашай каманды, ад вашых сяброў? Кажуць яны, што помнік у Гомелі прысвечаны Мікалаю Румянцаву. Полностью давяраю сваім сябрам, поэтому не магу з імі не пагадзіцца. Мой адказ – гэта Мікалай Румянцаў. Зразумела. Дзякуй. Помнік у Гомельскім парку знаходзіцца перад палацам Румянцавых-Паскевічаў. І вы зразумелі, што вы далі правільны адказ. Мікалаю Румянцаву прысвечаны гэты помнік. Малайчына. Чацвёртае пытанне ўжо. Вось так. Палавіну ўжо разгледзелі. Назавіце сапраўднае прозвішча пісьменніка Кузьмы Чорнага. Раманоўскі, Плаўнік, Міцкевіч. Ну, гэтае пытанне для мяне будзе не цяжкім, таму што, пачнем з Міцкевіча.
Міцкевіч – это Адам. Ну, не толькі Адам, яшчэ ёсць Якуб Колас, у яго сапраўднае прозвішча Міцкевіч, Канстантин Міцкевіч. Самуіл Яковлевич Плаўнік – гэта Смітрок Бядуля. Таму у нас застаецца Рамановскі. Менавіта гэтае сапраўднае прозвішча Кузьмы Чорнага. Ну, такі аргументаваны адказ выдатнай настаўніцы беларускай мовы і літаратуры. Я не магу яго не прыняць. Стваральнік беларускай сацыяльна-псіхалагічнай і інтэлектуальна-філасофскай прозы. Кузьма Чорны, вы правільна адказалі. Аліна, проста немагчыма не папляскаць у далоні. Дзякуй вялікі. Наступнае пытанне. Як называецца тэхніка жывапісу па сырой тынкоўцы, а таксама творы гэтага віду жывапісу, якімі багата аздоблены беларускія храмы? Пастэль, тэмпера ці фрэска? Ну, чамусьці адразу мне здалося, што гэта фрэска. Мабыць, я на ёй і спынюся. Пастэль, ну, канешне, магу памыляцца, но ўсё ж такі я абіраю варыянт В-фрэска. Дзякуй. Ваш адказ? В-фрэска. Добра. Сапраўднымі шэдэўрамі жывапісу з'яўляюцца фрэскі каталіцкіх і праваслаўных храмаў Беларусі. Дзякуй, Аліна, вы адказалі правільна. Малайчына і апошняе пытанне. Хмары неба ўсцілалі мо 1000 раз. Перуны білі з краю да краю. Ён стаіць. Гэта памяць людская, паказ. Толькі гутарка ходзіць такая. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Якуб Колас, Аркадзь Куляшоў, Янка Купала. Ой, як знаёмыя мне гэтыя радкі. Іх напісаў не Куляшоў, вось паміж Коласам і Купалай. Ой, мне здаецца, што гэта радкі з паэмы Янкі Купалы «Курган». Вось так. А як яна пачынаецца, памятаеце? Зараз пачакайце. Паміж? Шпустак балот беларускай зямлі на ўзбярэжжы ракі шумнацечнай. Дрэмле памятка дзён, што ў нябыт уцеклі, дзірванелы курган векавечны. Адсюль? Адсюль. Мой адказ Янка Купала і радкі гэтыя з паэмы «Курган». Дзякуй вам за адказ. Гэтая паэма была напісана аўтарам у 1910 годзе. Паэма «Курган». Янка Купала. Малайчына, Аліна. Аліна, цудоўная гульня. І у вас 50 балаў. Так. Ну, 50 – гэта добрая сума. Яе вельмі часта дастаткова для таго, каб перамагчы ў гульні. Але вы гуляеце першай, і вы не ведаеце, якія сумы набяруць вашы сябры. Не ведаю. На кон давайте 5 балаў паставім. Усяго 5? Ну, не все. Аліна, гэта не сур'ёзна. 50 і, 5 можна, конечно, 10 поставить. давайте тады, 10. Усяго 10. Но не больше. Вы шкадаваць будзеце, Аліна. І мы нічога не зменім ужо. Я разумею, але калі ж гэтыя балы страціцца, то будзе яшчэ сумней. Давайте все ж таки 10. 10 балаў ставіць Аліна на кон. Добра. І атрымлівае пытанне. Які язычніцкі бог атаясамліваўся з громам і маланкай? Пытанне лёгкае. Гэтага бога завуць Перун. Гэта правільны адказ, Аліна. У вас 60 балаў, я вас віншую. Дзякуй вялікі. Ну і будзем чакаць гульню вашых сяброў. Будзем. Фёдор, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Вітаю. Мы приехали со своими сябрами з другой частки Беларусі, з Брэскай вобласці. Сам я з вёскі Моталь на Івановшчыне. Працую у Дастоевскай сярэдняй школе імя Фёдора Михайловича Достоевска настаўнікам гісторыі.
Дастоевская средняя школа. А як называется населенный пункт? Ну, Достоевская, значит, населенный пункт Достоева. Достоева. Да, Достоева. Ці вялікі гэты населены пункт і якое дачыненне Фёдор Дастаевскі мае да яго? Фёдор Достоевскі мае, можна так сказаць, прамое дачыненне, таму што з гэтага населенага пункта паходзяць яго продкі. І ён мае прозвішча ад гэтага населенага пункта. І гэта ўжо колькі гадоў навукова спецыялістамі даказана. Фёдор, гісторыя? Гісторыя. Першае пытанне. У якім горадзе была заснавана першая на беларускіх землях друкарня? Варыянты. Гродно, Брест, Нясвіж. Варыянтаў 3. Першы варыянт Гродна не вельмі мне падабаецца, таму што, наколькі мне вядома, ёсць Брэст і Нясвіж. Брэст горад старажытны, на заходняй мяжы. Многа там кніг друкавалі, брэсцкую друкарню, памятаю, но яшчэ ёсць і Нясвіж. Але вядома, што Нясвіж, магчыма, больш адносіўся да радзівілаў. А так як радзівілы мелі друкарні ў двух гарадах, то тут трэба нешта выбіраць. Я думаю, што лепей няхай будзе это Брэст. Першая у межах сучаснай Беларусі друкарня пачала дзейнічаць у сярэдзіне 16 стагоддзя пад апекай радзівілаў. У Брэсце. Малайчына. Цудоўна. Ну, добра, пачалі. Пытанне нумар 2. Якая адзінка зямельнай плошчы, што адпавядала прыкладна 1 гектару, у 18 стагоддзі замяніла валоку? Дзесяціна, шнур ці лан? Варыянт лан. Нешта такое у дакументах мала сустракаў. Шнур – гэта больш такая з'ява, калі пачыналі сяляне выходзіць з абшчыны. Тады яны дзялілі ўчасткі, в іх атрымоўваліся такія шнуры. Ну а дзесяціна – гэта атрымоўваецца ў нас больш такая кампактная адзінка. Ну і калі на 1 гектар па метрычнай сістэме, я думаю, што это будзе дзесяціна, варыянт А. Я прымаю ваш адказ. Пасля далучэння беларускіх зямель да расійскай імперыі ў 18 стагоддзі асноўнай адзінкай вымярэння аж да пачатку 20 стагоддзя была дзесяціна. Малайчына, Фёдор. Віншую. І другі правільны адказ ёсць. Які горад быў самым заходнім абласным цэнтрам БССР у 1939-1944 годах? Гродно, Брест, Беласток. Лагічна, што Беласток. Таму што Брэст і Гродно знаходзяцца прыкладна на адным узроўні, а Беласток знаходзіцца на лініі петербургска-варшаўскай чыгункі, знаходзіцца на захад ад Гродно. Таму варыянт Беласток. Всё зразумела, але чаму Беласток? Гэта ж не беларускі горад. Ну, Беласток не беларускі горад, перастаў быць пасля заканчэння Другой сусветнай вайны. Дзякуй за ваш адказ. До 1944 года самым заходнім абласным цэнтрам Беларусі быў цэнтр адпаведнай вобласці, горад Беласток. Вы малайчына, Фёдор. Дарэчы, у верасні 1944 года Сталін перадаў Польскай Народнай Рэспубліцы 17 раёнаў Беластоцкай вобласці. Наступнае пытанне. Штосьці ўсё такое лёгкае трапляецца Фёдору? Што разумелі пад тэрмінам «шкляная артылерыя» у гады Вялікай Айчыннай вайны? Гэта была гаубіца, гэта была кацюша ці коктейль Молотова? Гаубіца – гэта артылерія, но яна не шкляная, яна металічная. Кацюша – гэта БМ-13. Першыню
каля Оршы яе прымянілі, гэта быў, здаецца, 16 ліпеня 41 года. А вось коктейль Молотова упершыню прымянілі, наколькі мне вядома, яшчэ у часы іспанскай рэвалюцыі, это прыкладна 30-е гады. І потым актыўна карысталіся войскі, которые не мелі боепрыпасаў. Гэта ж звычайная бутэлька, в которую наливался бензин и специальная сумесь, анучка, которая запаливалась, и она эффективно могла бороться супраць мототехники, альбо, например, танков. Тому вариант коктейль Молотова. Я прымаю адказ. Коктейли Молотова были простым, але вельмі эффектыўным способом борьбы супраць варожай тэхнікі. Вы правильно отказали. Судовно. Апладысменты. Так, трэба знайсці нейкае пытанне, над якім Фёдар бы мусіў падумаць крыху больш як 1 секунду. Спадзяюся на наступнае. З якога металу старажытны чалавек зрабіў першую прыладу працы? Жалеза, медзь, серабро. Серабро прылады працы не рабілі. Жалеза можна было дабываць у Беларусі сваім спосабам з балота, але трэба было печ домніцу. А медь, тут не сказано конкретно по Беларусі, медь – гэта таксама прывазны метал, і першыя медзяныя прылады працы ў Егіпце фіксуюцца, і в асноўным, так як это метал быў дарагі, это былі медычныя інструменты. Тому вариант медь. Я прымаю ваш адказ. І ён абсалютна дакладны. Дзякуй. Дзякуй, Фёдар. Немагчыма, каб так усё лёгка было, Фёдар. Якое пытанне можа спыніць вас? 6-е пытанне, магчыма. Звярніце, калі ласка, увагу на малюнак. На якой мове напісаны гэты тэкст? Варыянты: арабская, персідская ці беларуская? Варыянт будзе беларуская. Чаму? Таму што у часы Вітаўты, в часы князя Вітаўта до нас прислали татараў на службу, которые расселились в районе Ів'я, в районе Лиды, и яны привезли с собою свои книги религійные, и яны так ассимилировалися с белорусским насельніцтвом, что они начали своей вот этой вот вязью писать белорусские тексты. Наколькі мне вядома, здаецца... На белорусской мове, так? Да, на белорусской мове. Здаецца, эта книга «Аль-Китаб» называется. Вот. Хорошие выкладчики у меня были в университете, поэтому вариант таки вязью записывать белорусскую мову мне так само вядомы. В белорусская. Белорусская. Ці Б персидская? Не, персидскую чапать не будем. Книги белорусских татаров, написанные арабским письмом на беларускай мове. Іх пачалі пісаць у 16 стагоддзі, і традыцыя працягвалася да 19 стагоддзя. Перад вами кітаб. Гэта беларуская мова. Дзякуй. Фёдар, выключна. Усе 6 пытанняў вы ўзялі, і у вас 60 балаў. З вашых 60 можна зрабіць 120. Хочаце? Павялічыць можна. Я так разумею, гэта калі ўзяць палову, то это 30 будзе дабаўлена. Да, можете і 30, і 10, і 20, колькі хочаце. Давайте 30. Добра. 30 балаў Фёдар ставіць на кон. І атрымлівае пытанне з катэгорыі «мова». Увага. Патлумачце адным словам сэнс фразеалагізма «як Піліп з канапель». Можа, лёгка? Гэта ваш адказ? Все равно 30 баллов горить. Давайте легко. 3, 2, 1. Легко. Лёгка. Звычайна гэты выраз спалучаецца з дзеясловам «выскачыў». Выскачыў, як Піліп з канапель, ці з'явіўся, як Піліп з канапель.
Нечакана, знянацку. Фёдор, вось ён правільны адказ. Да. Шкада. Шкода. Шкада. Але як вы гулялі, Фёдор? Просто, мне здаецца, усе вашы вучні, усе беларусы ганарацца сваім суайчыннікам. Дзякуй вам вялікі, вы цудоўны. Ксенія, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама рада вітаць вас у гэты цудоўны дзень. Раскажыце, калі ласка, пра сябе. Я нарадзілася ў невялікім раённым горадзе Бяроза. Так, там вучыла мяне мая настаўніца беларускай мовы. Яна прышчапіла, падарыла мне гэтую любоў да беларускай мовы, да беларускай літаратуры. Пасля гэтага я паступіла ў Брэсцкі дзяржаўны універсітэт на філфак. Вось, там працягнула сваю цікавасць да мовы праяўляць. Ну і зараз працую ў Брэсце ў 33-й сярэдняй школе настаўніцай беларускай мовы і літаратуры. Дзякуй, Ксенія. Як і кожнаму гульцу на гэтай пляцоўцы, я жадаю вам поспеху і перамогі. Дзякую. Ну а цяпер пытанне па беларускай мове. Першае. Які з прапанаваных варыянтаў не мае граматычных памылак? Напісана сінімі чарніламі, напісана сінім чарнілам ці напісана сіняй чарнілай. Трэба знайсці правільны варыянт. Ну, меркаваць трэба, да? Чарніла – гэта слова, якое мае розны род у рускай і беларускай мовах. Так? У рускай мове это множны лік, то есть сіние чарніла і гэтак далей. Па беларускай мове гэта, я так думаю, што гэта мужчынскі род. Ну, я выбіраю варыянт Б, напісана сінім чарнілам. Думаю, так. Добра, Ксенія, я прымаю ваш адказ. Варыянт Б напісана сінім чарнілам. Назоўнік чарніла у беларускай мове не мае формы множнага ліку. Вы адказалі правільна. Гэта правільны адказ. Дарэчы, вось лёгка у беларускай мове чарніла толькі адзіночнага ліку, Да. а бялілы толькі множнага. Ідзем далей, Ксенія. Дарэчы, ці любяць вашы вучні рабіць фанетычны аналіз? Ну, фанетычны аналіз не вельмі лёгка даецца. Так, я звычайна выпраўляю памылкі, дакладней дапамагаю ім паставіць мяккасць, бо яны вымаўляюць правільна, а недзе паставіць не могуць. Вось, у цэлым, канешне, у мне 5 клас зараз фанетыку мы вывучаем, то яны добра спраўляюцца. З галоснымі гукамі мы ўжо навучыліся гэта рабіць. Зараз будзем вучыцца рабіць гэта з зычнымі, як правільна, да. Як іх характарызаваць, дарэчы, да, бываюць складанасці. Ну, будзем спраўляцца з усім. Ксенія, я спадзяюся, што на гэтае пытанне вашы вучні будуць адказваць разам з вамі. Колькі гукаў налічвае слова 200? Варыянты 6, 7 ці 8? Так, ну давайте думаць. Дзе? Я вучу, што гэта 2 літары, але заўсёды адзін гук. Так, В таксама адзін гук. Е, ну там гук Э будзе, так, гук. С таксама гук, Ц гук і Е, ну гук Э, гук. Ітаго я налічыла 6. 6. Ваш гукаў. Мой адказ варыянт А у слове 200 6 гукаў. Ксенія, а як вас называюць вучні? Ксенія Александровна. Ксенія Александровна, ваш адказ правільны, вы малайчына. Дякую. 6 гукаў у слове 200. Не 7, не 8, а менавіта 6. Дзякуй за адказ. Наступнае пытанне. Якое з прапанаваных беларускіх слоў жаночага роду? Мыш, шинель ці насып? Так, ну, насып я адразу выключаю. А якога роду слова насып? Мужчынскага. Мужчынскага. Высокі насып, так. Так, шинель і мыш.
Я запынюся на варыянце А мыш. На вашу думку, мыш жаночага роду. Да. Ксенія, а які дыплом вы атрымалі пасля заканчэння Брэсцкага універсітэта? Я атрымала чырвоны дыплом. Спадзяюся, не проста так. Не просто так, вы правильно адказалі. Чацвёртае пытанне. Якое значэнне мае фразеалагізм «вудзіць акунёў»? Так. Гультайнічаць, забаўляцца ці драмаць? Угу. Ну, я асабіста сустракаюся з гэтым фразеалагізмам упершыню. Так? Гультайнічаць. Ну, забаўляцца, драмаць. Чамусьці вось душа ляжыць і да слова драмаць. Ну, можа, калі так адбылося на пачатку, хай застанецца драмаць варыянт. Гэта першае, пра што вы падумалі? Да, да. Вудзіць Спачатку думала, акунёў. ну, у мяне неяк так асацыятыўны рад, што вось калі ты нешта вудзіш, да, то гэта доўга, ціха і неяк так кляваць носам ужо хочацца. Вось, то мажліва так. Ну, добра, я прымаю адказ. А ўвогуле хочу спытацца, вось ці часта вы ў сваім маўленні ўжываеце фразеалагізмы? І ці ёсць у вас любімыя? Маё любімае, мабыць, у апошні час гэта як курыца лапай напісаў, дзеці выходзяць да дошкі і пачынаецца вось гэты разбор літар, што ўлева, што ўправа, што палка. Якая літара з гэтага складаецца? Я добра памятаю са свайго школьнага жыцця. Мабыць, гэта перадаецца ад настаўніка да настаўніка. Ну, добра, але я ведаю, што вось выраз «вудзіць акунёў» стане любімым выразам Ксении Александровны. Таму што яна адказала правільна. Драмаць. Правільны варыянт. Малайчына. Інтуіцыя? Наступнае пытанне. Якое з прапанаваных спалучэнняў слоў з'яўляецца словазлучэннем? Стаялі побач? Будзем гуляць? Ці прыйшла вясна? Ну, тут я магу адразу сказаць, толькі я папробую аргументаваць свой адказ. Я вучыла ў каледжы і буду вучыць у гэтай школе сваіх вучняў, што спалучэнне дзейніка і выказніка не з'яўляецца словазлучэннем. Таму варыянт В «прыйшла вясна» мы выключаем адразу. Будзем гуляць — гэта форма будучага часу, дзеяслова, складаная форма, так, два словы складае. Таму таксама не з'яўляецца словазлучэннем. А вось стаялі побач — гэта якраз такі словазлучэнне. Вось. Таму мой адказ, варыянт А, стаялі побач, з'яўляецца словазлучэннем. Ксенія, вы расказалі ўсё пра гэтае словазлучэнне. Вы малайчына. Дякую. Выдатна. І яшчэ адно пытанне. Знайдзіце памылку адной з граматычных канструкцый. Брат маладзей за сястру, брат маладзейшы за сястру і брат маладзейшы, чым сястра. Толькі адна канструкцыя памылковая. Так, Яе я ўжо трэба ведаю. знайсці. Вы ўжо ведаеце? Толькі я зараз раскажу, да? Гэта ў 6 класе вывучаем правілы ступеней параўнання прыметнікаў. Да? Вось мы тут бачым простыя формы вышэйшай ступені параўнання. І я вучу іх, што ў гэтыя формы гэтай ступені параўнання могуць ужывацца з словамі «за» і «чым». Ну і пэўным склонам назоўніка наступнага слова. Ну і таму, канешне, не трэба забываць яшчэ пра суфікс «эйш» у прыметнікаў заўсёды. «Эй», «ей» — гэта толькі прыслоўе. Гэта праграма 7 класа. Таму мой варыянт адказа — гэта А. Таму што Б і В яны правільна пабудаваныя, суфіксы згодна з імі. І пры назоўнікі, да, з склонавай формай назоўніка супадаюць правільна. А вось варыянт А, брат маладзей за сястру, памылковы. Таму што суфікс «ей» — гэта суфікс прыслоўя. А нам трэба прыметніка, да, канешне. Ксенія Александровна, ну вядома, гэта 10 балаў. За правільны адказ дзякуй вялікі. І вам таксама дзякую.
Мне здавалася, што гэтая гульня будзе складанай. Аднак, калі насупраць мяне сядзіць цудоўная прыгажуня выкладчыца беларускай мовы і літаратуры, то ўсё праходзіць проста прыгожа. Дзякуй вам за аргументаваныя адказы, за вашы веды, за вашу прыгажосць, за вашу беларускасць. У вас 60 балаў, Ксенія. Вы можете паставіць пэўную колькасць балаў на кон, рызыкнуць, адказаць на пытанне, зарабіць найбольшую колькасць балаў у гэтай гульні і стаць пераможцам. Ну, можно было б, конечно, взять 10 баллов, да, отдать правильный отказ и перамагчы, але хто не рызыкуе, усе мы ведаем, тому, я не ведаю, давайте 40. 40 балаў на кон. Возьмем 40. 40 балаў на кон. Спрабуем. Добра, а пытанне у вас будзе, па сутнасці, з гісторыі. Якая назва замацавалася за жыхарамі паўднёвай Беларусі з канца сярэднявечча? Так, зараз. Геаграфія. Так, паўднёвая, поўдзень. Дрыгавічы я адразу выкідваю гэта. Гэта не пра плямёны гаворка. Тут не пра плямёны гаворка. Замацавалася за жыхарамі паўднёвай Беларусі? Так. Можа, нешта з Палесем будзе звязанае? Палешукі якія? Гэта ваше разважанне? Ці ўжо адказ? З канца сярэднявечча. Ладно, іншых варыянтаў я прыдумаць не магу. Да, дарэчы, паўднёвай. Мабыць, я запынюся на варыянце Палешукі. Канешне, гэта можа больш позняя назва. Не, больш у галаву нічога не ідзе. Палешукі. Да, я запынюся тут. Палешукі. Малайчына. Ксенія, у вас 100 балаў. Ура! Вы перамаглі у гэтым выпуску праграмы «Веды ў Кубе». Я вас віншую. Дзякую. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. А гэты цудоўны кубак сёння я з вялікім задавальненнем перадаю Ксеніі. Ксенія, валодайце, ён цяпер ваш. Шчыра дзякую вам за такія словы. А мне, па-першае, хочацца перадаць прывітанне сваім бацькам, любімым вучням, калегам, і падзякаваць, канешне, выкладчыкам і сваёй настаўніцы. Я хочу сказаць астатнім, каб вы праяўлялі большую цікавасць да беларускасці, бо гэта ўсё ж такі наша, родная. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак, у адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо за пагацце іх не купіш.